Першыя спробы пісаць вершы, можна сказаць, датаваныя 2004 годам, а так сапраўды ўжо пісаць пачаў, каб пісаць і не пераставаць, то ў 2007 годзе. Гэта былі такія прызнанні ў каханні больш. А ў 2012 я пераехаў у Варшаву, і гэта для мяне стала такім штуршком, каталізатарам. Я стаў пісаць больш і стаў пісаць лепш. Мяне першы раз надрукавалі ў 2012 годзе у газеце беларускай дыяспары ў Нью-Йорку. Газета называлася «Беларус». І там надрукавалі хіба тры мае беларускамоўныя вершы. Апошнім часам галоўнай тэмай маёй творчасці, я так для сябе зразумеў, з'яўляецца горад з яго інфраструктурай, з ландшафтам, з надвор'ем, з людзьмі. Таксама апошнім часам мяне вельмі моцна хвалюе, што адбываецца у грамадстве, нашым грамадстве, іх грамадстве, нашым сусветным грамадстве. Вось і пра гэта таксама хочацца казаць. Ці можа творчасць нараджацца праз шчасце, а не праз боль? Я ведаю творцаў, музыкаў, паэтаў, якія могуць пісаць і нават пішуць у большасці сваёй у стане, калі яны закаханыя, шчаслівыя. Што тычыцца менавіта мяне, то для мяне найбольш прадуктыўныя моманты — гэта калі я знаходжуся ў стане душэўнай нераўнавагі. Таму што, як казаў Даўлатаў, когда все хорошо, то и писать не о чем. Па-першае, гэта перыядычная адсутнасць натхнення. Здараецца такое, што нішто не пішацца. Здараецца, што пішуцца лепш вершы, а музыка не пішацца, альбо пішацца музыка, а вершы не пішуцца. Это вельмі складана. Апошнім часам я вельмі моцна адчуваю сваю вырванасць з моўнага кантэксту. То бок я жыву ў стране, дзе мае вершы не могуць карыстацца такой папулярнасцю, таму што яны на іншаземнай мове, па-руску, па-беларуску. То бок такая вырванасць з моўнага кантэксту адчуваецца моцна. А што, калі згасла ў самоце натхненне? Хто будзе пісаць свае вершы ў шуфлятку, блукаць уначы ў палоне трызнення, успрымаць рэчаіснасць, нібыта загадку? Каму давядзецца адчуць ды ўвасобіць незграбныя думкі ды кволыя твары, агучыць, назваць ды прыгожа аздобіць шматлікіх выяў незлічоныя хмары ў новых, пакутліва створаных вершах, дзе смак меланхоліі, роспачы, гневу, дзе новы паэт, не апошні, не першы, са змрочным, вусцішным, пранізлівым спевам?